Офіс Світланы Ціхановскай пераязджае з Вільні ў Варшаву, а Марыя Калеснікава заклікае Еўропу як мага хутчэй пачаць дыялог з Лукашэнкам, які гэтакую рыторыку, канешне ж, падтрымлівае. Што адбываецца і ці чакаць прыезду ў Менск еўрапейскіх эмісараў? Зараз будем высветляць. Вы глядзіце праграму «Тут і там». Меня зваць Зміцер Міцкевіч. І сёння мае госці журналіст беларускай службы польскага радыё Эдуард Жолуд. Добрый вечар. Добрый. А таксама галоўны рэдактар польскай версіі Белсату Міхал Кацевіч. Добрый вечер. Давайте увогуле паспрабуем разабрацца. Вот, Эдуард, ці на тваё меркаванне гэты пераезд зараз офісу Світланы Ціхановскай в Вільню ў Варшаву проста цяпер у гэты момант мае нейкі сэнс і якім чынам гэта можа на ім сказацца? Цікавае пытанне. Лепш, конечно, скіраваць яго непасрэдна ў офіс. Яны, напэўна, прымаюць такія рашэнні, ведаюць, на чым яны грунтуюцца, але мне здаецца, можна паразаць пра прычыны таго, чаму яны вырашылі пераязджаць. Магчыма, агульная атмасфера ў Літве зараз не спрыяе іх дзейнасці, таму што бачым ускосныя дадзеныя сведчаць пра тое, што Літва становіцца менш прыязнай для беларусаў, бачым адтуль адток людзей беларусаў, якія там пражываюць, і агулам атмасфера крыху зараз змянілася. Таксама варта прыгадаць патрабаванні Лукашэнкі, які ён агучыў адносна Літвы напрыканцы мінулага года, каб нармалізаваць адносіны паміж Мінскам і Вільняй афіцыйнай. Сярод іншых, гэта транзіт беларускіх угнаенняў. І пазней літоўская прэм'ерка заявіла, што калі з амерыканскага боку будзе такая просьба, яны могуць пачаць разглядаць гэтае пытанне. Адпаведна, атмасфера змянілася. У Літве няма кансэнсусу палітычнага, наколькі я ведаю, адносна прысутнасці офісу Ціхановскай, шырэй дэмакратычных сілаў Беларусі, іх дзейнасці з Вільні. У Польшчы сітуацыя, як здаецца, напэўна, офісу мне таксама выглядае крыху прасцей. Мы бачым, ёсць шырокі кансэнсус палітычны ў Польшчы адносна таго, што трэба падтрымліваць беларускую справу. Зараз скажу ў шырокім кантэксце, не толькі пра офіс Світланы Ціхановскай. Тут вельмі яскравы прыклад, мне здаецца, ён таксама мае вялікае значэнне. Як бы беларусам ён больш шырэйшы з той прычыны, што гэта выклікала вельмі вялікі бульбасрач, не хацеў бы зараз ужываць гэтых слоў, але адносна каляднай сустрэчы ўрачыстай, якую арганізаваў Караль Наўроцкі, новы прэзідэнт Польшчы. Гэта адметна тым, што гэтая традыцыя працягваецца Каралем Наўроцкім, а запачаткаваў яе Анджэй Дуда. І вось Караль Наўроцкі, ён звязаны з правым бокам польскай палітычнай сцэны, але нават не з гэтым традыцыйным, які увасабляецца правай справядлівасцю, былой урадовай партыі, а больш нават на правы бок. Як бы яго польскія каментатары павязваюць, магчыма, калега зараз распавядзе больш падрабязней пра гэта з правым бокам. І бачым, што ён таксама працягвае гэту беларускую справу, гаворыць правільныя рэчы ў адносінах да беларусаў, працягвае традыцыю калядных сустрэч. Гэта быццам бы незначны крок, але вельмі красамоўны. Таму, магчыма, і было прынятае такое рашэнне. Офіс бачыць больш магчымасцяў для сябе тут у Польшчы. А ці такія магчымасці тут ёсць, якраз вот мне хочацца ў Міхала запытацца, таму што мы бачым, што якраз такі, да, з аднаго боку ёсць кансэнсус, з другога боку мы бачым, што расійская прапаганда актыўна імкнецца раскалоць польскае грамадства, у тым ліку ў дачыненні да стаўленні да расійскай агрэсіі в Европе і ўвогуле паводзінаў рэжыму Пуціна і Лукашэнкі. Да, это правда, но российская пропаганда и российское влияние на, можно сказать, инфосферу польскую, оно концентрируется скорее на польско-украинском вопросе. Значит, тут вопрос польско-белорусских отношений, я имею в виду отношения с белорусским обществом, как бы на втором плане. Хотя я считаю, что он тоже будет как-то вписываться в эту логику России, чтобы как бы идти в сторону раскола польского общества. И это будет вообще, эта работа идет полным планом. Есть определенные польские политические силы, ну, можно сказать честно просто. Ну, это, например, Конфедерация Короны Польской Гrzegorza Brauna, например. Они
практически открыто пророссийские. Они будут как бы противостоять этому, что Польша поддерживает белорусскую оппозицию. Это ясно. Потому что они всегда... Они об этом не говорят, потому что для них скорее, можно сказать, бензин для их нарративов, это скорее топливо для этого, что они говорят, это скорее польско-украинские разные эмоции. А с Белоруссией тут сложнее, потому что в польском обществе как бы нету вообще осознания исторических корней польско-белорусских отношений в широком плане. Потом второе, между поляками, а белорусами нету таких эмоций, как с украинцами. Это нету таких исторических событий, как Волынская резня. И тут сложнее этой российской пропаганде и их, можно сказать, открыто, пятой колонне работать с этим. Но это не означает, что они не будут в ту сторону идти. Они могут говорить, что это какой-то конфликт с Белоруссией, с Россией, из-за этого будет и так далее, и так далее. Пока очень хорошо и очень правильно, что Кароль Навроцкий, который, мы это знаем, во время избирательной кампании он тоже играл на ту, правильно вы сказали, на ту сторону электората, избирателей польских, более националистического электората. Избирателей конфедерации, не Grzegorza Brauna, Mencena, хотя на этих людей тоже в каком-то смысле. Но пока есть такое, что мы не должны в ближайшее время, я думаю, ожидать со стороны президента Польши, что он будет идти в сторону этих нарративов, этого крайне правого националистического электората в смысле, в области отношений с белорусским обществом. Тут есть консенсус и со стороны правительства, и правящей коалиции, и оппозиции президента. Так что это пока да. І яшчэ б можна было ўдакладніць, што ў гэтым плане якраз офіс Святланы Ціханаўскай мае кантакты з прэзідэнтам. У Польшчы прэзідэнт з'яўляецца главой дзяржавы, але прэрагатыва рэалізацыі знешняй палітыкі ўсё ж такі спачывае на ўрадзе і уласна цяпер гэта постаць віцэ-прэм'ера, тобто гэта нават сведчыць пра яго статус мацнейшы міністра замежных спраў Радаслава Сікорскага. І добра памятаем, што восені мінулага года Сікорскі асабіста браў на свой борт Святлану Ціханаўскую, яны лёталі разам бадай што ў Брюссель, калі мне памяць зараз не хібіць. Тобто бачым, што гэты кансэнсус палітычны ў Польшчы, ён нават праяўляецца ў практычных дзеяннях. І, магчыма, у гэтым плане офіс бачыць для сябе дадатковыя магчымасці. Яшчэ тут варта дадаць таксама, мне здаецца, што ў Польшчы гэтага абсалютна няма. А ў Літве гэта адчуваецца, гэта пачуццё пагрозы небяспекі. Літва ўсё ж такі краіна значна меншая, чым Польшча. Так, у Польшчы амаль 40 мільёнаў. Гэта, можна сказаць, рэгіянальны гегемон у адрозненне ад Літвы. І тут такой пагрозы вялікай з боку меншасці беларускай, як гэта ёсць у Літве, не адчуваецца. Тобто беларусы, яны фактычна, калі і існуюць у інфармацыйным полі, прасторы польскай, то вельмі так незначна. Так? Гэта не нейкі ёсць фактар, у адрозненне ад літоўскай палітыкі, дзе гэта фактычна намацальна. І тут раз пра гэта ўзгадалі, таксама пра фактар бяспекі. Яшчэ адна рэч, якая не заўжды прагаворваецца, это тое, што бяспека фізічная важна і ў выпадку расійскай агрэсіі супраць краінаў Балтыі. А мне здаецца, зараз гэта проста ўжо пытанне часу, а не пытанне, будзе гэта ці не будзе. Все ж таки Польша ў гэтым плане больш бяспечная, в плане таксама обороны и, зноў жа, все ж таки до Вильни от белорусской межи вельми близко. Я думаю, что это не такой вопрос, потому что уехать быстро это не вопрос вообще, это не проблема. Проблема скорее в такой безопасности, я бы сказал, со стороны деятельности российской, например, агентуры, например, со стороны разных возможностей диверсий и актов, каких-то специальных операций со стороны России, но не в смысле военной операции, а в смысле операции конкретно против среды белорусской оппозиции.
Конечно, такие действия в Польше уже были. Конечно, были уже действия со стороны и белорусских спецслужб, и белорусской разведки, и российской, чтобы, например, внедрять каких-то своих агентов в среду белорусской оппозиции. Они это делали, они делают, и они будут это делать. И тут тоже в этом смысле как бы контрразведительная охрана со стороны Польши, возможностей такой охраны намного больше, намного лучше, чем у Литвы. Вот спецслужбы просто крупнее, чем у Литвы, это ясно. Но с другой стороны, я знаю, что там, конечно, была проблема в том, что Литва прекратила тоже финансирование для офиса Светланы Тихановской. И там был вопрос не только о самой охраны, которая до этого была со стороны литовских спецслужб, а потом только со стороны полиции обычной, но вопрос денег, бюджета на поездки, например. Это может и с точки зрения бюджета даже такой маленькой, но небольшой страны, так скажем, как Литва, не такие большие деньги, но какие-то деньги это есть. Для Польши это тоже какие-то расходы. Правильно вы сказали, что это будет как бы более интерес Министерства иностранных дел, потому что у правительства есть бюджет, у президента нет. Но полякам тоже как-то надо объяснить, почему все-таки относительно небольшие деньги с точки зрения польского бюджета будут выделять на офис Светланы Тихановской. Надо им показать, что это чего-то стоит. Пока на жаль, я не слышал такого, чтобы было какое-то объяснение. Кроме этого, что, конечно, с чисто человеческой точки зрения правильно, что мы поддерживаем белорусскую оппозицию, что белорусское общество и так далее, и так далее. Но сейчас в польской политике, как и везде в мире, это начал Дональд Трамп уже, многие политики начинают разговаривать языком интереса. Какой интерес у нас в этом? Не только ценности, не только какие-то общие идеи, а интерес просто. И это не касается только, так скажу, правопопулистических политиков, а все начинают разговаривать на таком языке. Я думаю, что до выборов в Польше еще далеко, но это не такой самый главный вопрос, но все-таки надо польскому обществу как-то объяснить, почему именно офис Светланы Тихановской будет в Варшаве и какой будет в польский интерес в этом. Я пока не слышал этого. Ну от питання, якраз про стратегічний інтэрес. Ці польскае грамадства будзе яго бачыць, якім чынам гэта патлумачыцца. Ну, але тут вот яшчэ адна рэч, ці не пабачым мы канфлікт двух цэнтраў беларускіх дэмакратычнага руху, паколькі раней это было вот Вільня, вот Варшава. Цяпер все гэтыя дзеючыя асобы будуць знаходзіцца ў адным месцы. Як на твоё меркаванне, Эдуард, ці не пабачым мы нейкага расколу, дублявання функцыяў, і ўнутрыкабінетнай барацьбы? Напэўна, такія рэчы маюць месца ўжо, але б я нават казаў пра канфлікты, што іх ужо і так дастаткова на абсалютна розных лініях. Мне здаецца, што тыя палітычныя сілы, якія і так гуртуюцца навокал постаці Светланы Тихановскай, вядома, напрыклад, Народнае антыкрызіснае ўпраўленне Паўла Латушкі, фармальна ён з'яўляецца заступнікам Светланы Тихановскай в аб'яднаным пераходным кабінеце, і сапраўды быў такі падзел: Тихановская ў Вільні, Латушка ў Варшаве. Яны як бы ўзаемна дапаўнялі адзін аднаго. Тут пытанне, як будзе арганізаваная іх праца, але ёсць іншыя палітычныя сілы, іншыя палітычныя лідары, так? Зянон Пазняк, пра якога вы згадалі, Наталія Радзіна з Андрэем Саннікавым і іншымі. Тобто бачым, што ёсць абсалютна розныя асяродкі беларускія ў Варшаве. Будзе на адзін асяродак больш. Мне асабіста хочацца разлічваць на тое, што ўсё ж такі будзе нейкая сінергія. Мне здаецца, калі гаворым менавіта пра тыя постаці, якія навокал Светланы Тихановскай, тыя структуры, мне здаецца, гэта магчыма будзе ўсё ж такі неяк спалучыць і працягваць гэта ўзаемадапаўненне, так? Бо ў гэтым всі зацікаўленыя. А рэшта канфліктаў, яна і застанецца, як была. А вось яшчэ адна цікавая рэч, тому што у нас цяпер фактычна застаецца адзін цэнтр Варшава, але ёсць яшчэ адзін цэнтр, з'яўляецца яшчэ адзін цэнтр, з якога гучаць вельмі цікавыя галасы і заклікі да Лукашэнкі. Давайце-ка паслухаем цытату Марыі Калеснікавай, таму што зараз в Берліне, падобна в Германії, яшчэ адзін асяродак беларускіх дэмакратычных сілаў, які мае спецыяльныя, так бы мовіць, іншыя погляды на некаторыя важныя рэчы. Давайте-ка паслухаем.
Чым больш Беларусь ізалявана ад Еўропы, тым больш яна вымушаная збліжацца з Расіяй. Гэта робіць Беларусь менш бяспечнай і менш прадказальнай для Еўропы. Але я як чалавек з еўрапейскім менталітэтам я не разумею, чаму Еўропа не пачала перамовы з Лукашэнкам раней, чым з ЗША. Відавочна, што ў Нямецчыны, напрыклад, значна больш сувязяў з Беларусю, чым у ЗША. Лукашенко прагматычны чалавек. Ён разумее мову бізнесу. Калі ён гатовы да гуманітарных захадаў у адказ на паслабленне санкцый, у тым ліку вызвалення зняволеных і допуску незалежных СМІ і НДА ў Беларусь, гэта неабходна абмеркаваць. Міхал, Лукашенко прагматычны чалавек і разумее мову бізнесу? Ну, бо просто я вот не ведаю, як гэта акрэсліць. Гэта такая наіўнасць ад Марыі Калеснікавай альбо цынізм? Я не знаю, или это цинизм, и что в этом есть. Это странно звучит. Вот это показывает, что нету тоже какого-то единства в среде белорусской оппозиции. Это жалко, конечно. Потому что вот когда я раньше говорю, что должен быть какой-то понятный польский интерес, что мы инвестируем в эту конкретно этот центр белорусской оппозиции, мы, конечно, не хотели бы слышать такого. Потому что это как-то для нас непонятно. Потом, какой он понимает бизнес? Ну, конечно, тут даже не надо говорить. Просто он понимает, конечно, бизнес в стиле лет 90-х годов. Какой-то коррупционный, бандитский бизнес, да, это ему понятно. Но я думаю, что Мария Колесникова имела в виду что-то другое. Я недавно разговаривал с одной из бывших политзаключенных, которая тоже была очень удивлена этим, что Мария Колесникова говорила сразу после выхода с тюрьмы, сразу после этого, когда она в Украине появилась. Что вроде бы там условия в этой тюрьме, в Гомеле, по-моему, были, в принципе, в женской колонии, были относительно не такие, что у нее было все в порядке и так далее. Это было странно, потому что мы все знаем, какая была ей ситуация в тюрьме, с состоянием здоровья и так далее. Można dogadywać, что там может случилось. Просто нам непонятно. Просто мы не были в таких условиях. Мы не были в такой ситуации, чтобы объяснять, как человек может реагировать после такого срока, после этого, что с ним делают и так далее. Так что я не хочу как бы этого или объяснять, или оправдывать. Это другое. Просто это вопрос к людям, которые прошли этот ад. Ну, с политической точки зрения, конечно, это очень опасные слова. Это очень опасные слова, потому что они разделяют мнение внутрь белорусской оппозиции, они разделяют как бы подход к Беларуси в Европе, потому что, наверное, будут в Европе люди, которые будут прислушиваться к таким словам. Уже эта ситуация, когда Светлана Тихановская переехала с Вильнюса в Варшаву, тоже вводит какую-то, показывает, что в Европе нет единства в отношении к Беларуси. Или начинается ситуация, в которой Европа останавливается в такой коллективной игре в отношении к Лукашенко. Поэтому что до сих пор, да, был Вильнюс, была Варшава, был Берлин, и Лукашенко сложнее было играть, когда было несколько центров этой белорусской оппозиции. Когда будет один и будет еще один, в который будет совсем другое говорить, это ему будет, наверное, легче разыгрывать эту ситуацию. Мы раз Лукашенко згадали, то давайте таксама паслухаем, што ён сказаў у гэтым же самым дачыненні, таму што ну вот літаральна сёння з'явілася вось ягонае такое выказванне. Европейский Союз – это мощное объединение, технологичное. Давайте сотрудничать. Что мы косо смотрим друг на друга? Мы хотим быть не какой-то разделительной линией, мы хотим быть мостом между Востоком и Западом, как всегда это было. Только нас делить не надо, потому что нас уже трудно разделить в оборонном плане. Мы с Россией тут как единое целое, и на нас смотреть отдельно на Беларусь, раздельно на Россию нет никакого смысла. Вось што цікава, што синхронно на одну и ту же тему заговорили и Лукашенко,
і Калеснікова, і Пазняк, і розныя там аналітыкі, і скандальны таблоід НН-бай таксама ў гэтым жа кірунку піша. То бок не складваецца ўражанне, што гэта ўсё нейкім чынам, ну вот просто адзін канкрэтны наратыў, які мэтанакіравана запуліваецца ў кірунку Еўропы ў той самы момант, калі Германія якраз такі і ну падвышае свой аўтарытэт, збіраецца штосьці там аб'ядноўваць, і Еўропа выкрысталізоўвае сваю пазіцыю і ўзмацняе сваю пазіцыю ў супрацьстаянні расійскай агрэсіі. Безумоўна, храналогія з'яўлення гэтых выказванняў, інтэрв'ю Марыі Калеснікавай і выказвання Александра Лукашэнкі здзіўляе. Магчыма, першае было ўсё ж такі інтэрв'ю, потым не ведаем, калі дакладна быў зроблены гэты запіс выказванняў дыктатара Беларусі. Магчыма, ўжо пачалася сапраўды гульня. Я б тут не шукаў нейкіх канспіралагічных тэорый. Магчыма, гэта проста нерв часу такі. Пра гэта зараз гаворыць. Гэта як бы на парадку дня, але б я таксама мне прыгадваюцца, калі вось размаўляем пра Германію, пра тое, што там з'яўляецца зараз нейкі цэнтр беларускай сілы, прыгадваюцца тэорыі геапалітычныя, у тым ліку, пра якія часта казаў Зенон Пазняк, і постаць амбасадара ФРГ у Менску на пачатку 90-х гадоў Ганса Георга Віка, пра тое, што Нямецчына будзе імкнуцца да дамінацыі ў рэгіёне і ўзгадняць гэтыя свае крокі, дзелячыся з сферамі ўплыву з Расійскай Федэрацыі. Поэтому это сапраўды неяк можа класціся ў гэтую канву. Але адносна таго, ці гэта нейкая кампанія, ці не, цяжка сказаць на самой справе. Таму што сапраўды бачым, што вось гэты трансакцыйны падыход да палітыкі з дыктатарамі, ён часамі нават, ну, на жаль, спраўджваецца. І нават Польшча, якая, як сказаў калега, зараз быццам бы імкнецца пазбягаць такого падыхода, але бачым, што межа была адкрытая, што афіцыйны Мінск пайшоў на нейкія саступкі, на саступкі пайшла Варшава, але Анджэй Пачобут дагэтуль знаходзіцца ў турме, нават пасля таго, што межа была адкрытая. Нейкія саступкі, напэўна, былі з боку афіцыйнага Менску, проста што яны не былі відавочныя для аўдыторыі, правда? Вось, і ці Польшча будзе ўключацца ў гэтую гульню, і ці Польшчы трэба ўключацца ў гэтую гульню дзеля таго, каб, ну, умоўна кажучы, еўрапейскае адзінства разваліць? Я не думаю, потому что Беларусь с экономической точки зрения не представляет ни для Польши, ни для Евросоюза какого-то большого интереса, да, большого смысла. Белорусская экономика по масштабам большинства экономики города Варшава, так что и там чуть больше, может быть, может нет. Так что это не, конечно, для определенных, так скажу, частей экономики, как для транспортного бизнеса, dla niektórych widów производства, no takowo tam miłkowo, dla части polskich компаний to jest большой интерес, и это было видно, когда были переговоры за открытие границы. Конечно, в заде этих переговоров всегда был Анджей Почобут и вопрос политзаключенных. Да, это правда, но мы как-то не выиграли этого, в смысле не выиграли свободы для Анджея Почобута на этих переговорах. Там есть еще другие вопросы с чисто экономической точки зрения. Лукашенко пытался через переговоры с США, с посланниками Дональда Трампа, уговорить их к такому плану, чтобы послать это производство потасовых солей, калийных солей в Литву, в литовские порты, чтобы открыть эти литовские порты. И оттуда давление на Литву, чтобы открыть эти литовские порты. Там были предложения со стороны Лукашенко, чтобы вроде бы, например, украинское зерно могло ехать через Беларусь тоже в эти литовские порты вместе с калийными навозами, да? Но это не получилось пока. И не думаю, что это получится. Но с этой точки зрения для Польши как бы больше такого чисто экономического интереса нету тут. Конечно, для нас очень важно, чтобы была свобода для Анджея Почобута. Важно, чтобы были какие-то перемены в Беларуси, но мы тоже знаем, что это пока не видно, чтобы были такие возможности. Тем более, что мир как бы разделяется, тем более, что Беларусь
все больше входит в российскую сферу влияния и так далее. Так что І от якраз на гэтым фоне вот тут да, ці сапраўды тое, што мы бачым, што Беларусь, рэжым Лукашэнкі ўваходзіць все больш у расійскую сферу ўплыва, і ў той жа момант ёсць галасы, якія заяўляюць аб тым, што нібыта трэба з ім пра штосьці дамаўляцца. То бок вот гэта ўсё і цікавіць. І вось, уласна, хацелася б вярнуцца падчас гэтага вашага пасажу да цытаты Марыі Калеснікавай. З усёй павагай ёсць пэўныя супярэчнасці, але сама гэта ідэя, сам гэты падыход, абсалютна нічого новага ў гэтым няма. Кожны электаральны цыкл у Беларусі, прынамсі ўжо ў гэтым стагоддзі, мы назіралі нешта падобнае. Так? Палітвязні, гандля з калектыўным захадам, нейкія саступкі, вызвалення палітвязняў. Тут гэта расцягнулася па часе, гэта адна акалічнасць, але гэта акалічнасць таксама выкліканая тым, што абсалютна змянілася сітуацыя ў рэгіёне. Менавіта Лукашенко, апроч таго, што з'яўляецца крывавым дыктатарам, ён яшчэ і з'яўляецца саўдзельнікам злачыннай агрэсіі супраць суседняй дзяржавы. І нават калі аднесціся з павагай да Марыі Калеснікавай, да яе ахвяры, якую яна безсумнеўна панесла падчас зняволення у Беларусі, яна мае маральнае права заяўляць такія рэчы. Але пытанне, што рабіць з адказнасцю рэжыма Лукашэнкі і асабіста Лукашэнкі як саўдзельніка агрэсіі супраць Украіны. І ці можна перагарнуць старонку і ў гэтым плане? Гэта пытанне ўжо да Еўрапейскага Саюза, які як бы прымае такие вот... Ну, тем более, что это не агрессия не только против Украины, а тоже против Польши и Литвы. Ну, это не открытая агрессия, но гибридная агрессия, ну, мигрантский кризис, это с шариками, что происходило на границе с Литвой, так что там определенные вражебные шаги со стороны белорусского режима есть постоянно. А теперь Дякую, вялікі паважанае гаспадарства. У нас сапраўды ёсць яшчэ шмат тэмаў для дыскусіі, можна было б доўга размаўляць, на вялікі жаль вымушаны тут на гэтым у сённяшняй праграме паставіць кропку. Дзякую вялікі таксама паважаныя гледачы за тое, што глядзіце нас, подписывайтеся і ставіце лайки, пішыце каментары. Ну і увогуле, бачыце, вось ацэньваць сітуацыю не проста сённяшняга дня, а стратэгічна гэта сапраўды тое, што можа даць і лепшую перспектыву у будучыні. Так што думайце, глядзіце, аналізуйце, ну і, канешне ж, змагайцеся.